вербніцаю і з самімі асвечанымі вербачкамі звязвалі беларусы шмат прыкметаў. Напрыклад, трэба было асвечанай вербай абавязкова трошкі пашлёпаць сваіх блізкіх і пагаварыць: «Не я б'ю, вярба б'е, за тыдзень вялікдзень». У царкву ці ў касцёл асвечваць вербы людзі ішлі ў новым адзенні, верылі, што тады яно будзе насіцца даўжэй. І галіначку вярбы абавязкова заносілі і на могілкі сваім памерлым. Вось на тую галінку, што неслі на могілкі, завязвалі яшчэ і стужачку. Гэта было на абноўкі тым, хто ўжо знаходзіцца на тым свеце, бо яны за год ад мінулай вербніцы ўжо маглі паабнасіцца. На Гродзеншчыне пад вербніцу былі свае прыкметы. Казалі, што ад вербнай нядзелькі да чыстага чацвярга нельга выносіць смецце, каб не вынесці з хаты шчасце і багацця. Маладую кароўку трэба было абавязкова ў вербніцу пашлёпаць вось асвечанай вярбою і даць ёй пачастуначак: кавалак хлеба, увага, з павуком. Гэта, каб яна абавязкова прынесла прыплод. І вось такія прыгожыя вербачкі в пальмы маглі яшчэ і аберагаць дом. Калі пачыналася навальніца, іх ставілі на акно, каб гром, каб маланка не патрапіла ў хату. А таксама можна было галінкі вербы утыкаць на покуце, альбо у куце у сараі ці ў адрыні, альбо нават ставіць па кутах поля, каб быў ураджай і каб бераглося ўсё.